Перад кім салаўём разліваецца Лукашенко? Што ён кажа пра чырвоную кнопку суседзяў і беларусаў? А таксама што вядома пра раптоўную смерць замежнага дыпламата ў Мінску і якія непрыемныя перамены чакаюць беларускіх пенсіянераў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко даў вялікае інтэрв'ю расійскаму прапагандысту Яўгенію Папову. Гэта муж Ольгі Скабеевай. Разам яны вядуць перадачу 60 хвілін. Выйшла, як звычайна, парадаксальна. Напрыклад, каментуючы забарону Літвы на ўезд машын з беларускімі нумарамі, Лукашенко спачатку аж тройчы назваў літоўскае кіраўніцтва вар'ятамі, а пасля адразу жа парадаваўся такому рашэнню суседзяў. Слава Богу, наши перестанут вывозить, хоть сейчас поменьше стало, деньги за пределы Беларуси и России. То же самое россияне. Деньги останутся здесь. Затым ён пахваліўся сваім касцюмам, паралельна чамусьці абразіўшы беларусаў. И вот они со всего Союза, вплоть до англосаксов, вдоль границы, грубо говоря, магазинов, там точек этих хватало, они и строили эти магазины, и туда вывозили товару. Ну, а мы от своего точно бешенства. Вот, понимаешь, вот обязательно надо было купить что-то импортное. Если не Гуччи и Версачи, то все, ты уже никакой. Я не знаю, ты какие костюмы носишь, а я ношу белорусские костюмы, шитые у нас в ателье, что и раньше шили. Коммунисты здесь шили. Хорошо шьют. Да, ничего, да. Вот я вам просто советую на это бешенство просто не обращать внимания. Таксама Лукашенко паказаў майстар-клас па ўхіленні ад прамых адказаў. Папоў пацікавіўся, ці гатовы Лукашенко націснуць чырвоную кнопку. У адказ суразмоўца выдаў доўгі маналог, у якім ані так, ані не у выніку не прагучала. Я им сказал, мы не собираемся никакого оружия применять, пока вы не наступите на нашу государственную границу. Она же граница нашего союзного государства. Россия по нашему договору вводит свои подразделения, они определены, какие армии в Беларусь, и мы принимаем первый удар, а дальше в резерве нас подстраховывает Россия. Это общая Беларусь и Россия война против этих зверей. И что, мы должны ждать, пока они, как 85 лет назад, растопчут нашу страну, как это было с Советским Союзом? Нет. Поэтому мы ответим мгновенно и адекватно. Если они хотят, чтобы этого не было, давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку. Акрамя таго, прагучалі і новыя камічныя інсайды ад Лукашэнкі, само сабою без хоць якіх доказаў. Я не могу привести эти факты, они абсолютно закрыты, где они в открытую говорят, высокопоставленные люди, пусть бьют друг друга. Они пусть бьют друг друга, украинцы, русские, пускай в этом котле все подохнут. Это высокопоставленные лица об этом говорят. Американского происхождения, чуть-чуть приоткрою вам. Это что, нормально? Они хотят, чтобы мы друг друга уничтожили. Затым ён патлумачыў, чаму Беларусь не ўдзельнічае ў вайне. Проста паслухайце гэты кавалак. Мы не собираемся с вами воевать. И не потому, что вы хорошие, а потому, что мы с Россией не готовы увеличить фронт там 1200 километров. Вот вся граница 1200 километров. Сейчас фронт СВО 1000 километров. Мы готовы 1200 километров закрыть? Нет. И Курск это показал, что это надо объявлять мобилизацию, чего хочет Запад от нас и прежде всего от России, чтобы изнутри взбудоражить общество. Поэтому мы к этому не готовы, мы это не хотим, мы не хотим эскалации, и мы не хотим этой войны против всего НАТО. Мы этого не хотим. Ну і акрамя ўсяго іншага, Лукашенко, аказваецца, пакрыўдзіўся на украінскіх дыпламатаў. Яны, нагадаем, заявілі, што не бачаць сэнсу каментаваць заявы Лукашэнкі пра нібыта збітыя над Беларусю украінскія беспілотнікі. І гэта Лукашэнку вельмі зачапіла. Александр Григорьевич, вернусь на секунду к беспилотникам. После вашей реакции была реакция МИДа Украины. Да-да, я понял. Хамская, на самом деле, в том смысле, что нечего и обсуждать. Это не тема, над которой мы задумываемся. Вот это хамство со стороны украинских официальных лиц, оно когда-то закончится? Или... Ну, Женя, оно идет от 95-го квартала. Поэтому настоящие дипломаты себе такого не позволят, даже если нечего обсуждать. Але тут замест любых каментароў давайте просто згадаем урок дыпламатычнай мовы ад самога Лукашэнкі ў сакавіку 23-го года. Вывод один.
Я еще как-то думал, что Украине нужен мир, что Зеленский болеет за свой народ. Президент Зеленский просто гнида. Просто гнида. У мінску раптоўна памёр замежны дыпламат. Пасол Сірыі ў Беларусі Махамед Аль-Амрані сканаў сёння раніцай, і гэта ўжо пацвердзіла Міністэрства замежных спраў Сірыі. Прычынай смерці дыпламата называюць востры сардэчны прыступ. Беларуская МЗС ужо выказала спачуванні сваякам і калегам памерлага. У Лукашэнкі і яго чыноўнікаў узнікла новая ідэя аб зменах у пенсійнае заканадаўства. І закране гэта тых беларусаў, якія адбываюць пакаранне ў месцах пазбаўлення волі. Цяпер асуджаным пенсіянерам і так выдаюць толькі частку іх грошай. Суму для выдачы лічаць па складанай схеме, але гэта мусіць быць 10% ад усёй пенсіі ці не менш за 20% ад мінімальнай. Цяпер чыноўнікі вырашылі ўнесці некаторыя змены. Па-першае, яны хочуць прыбраць з законапраекта удакладнення пра мінімальныя сумы. То бок, колькі ў выніку тых няшчасных грошай дадуць асуджанаму пенсіянеру, незразумела, але вырашаць гэта падобна будзе начальства калоній, бо ў тым жа законе прапануецца яшчэ адна навінка. Чыноўнікі хочуць, каб грошы пералічвалі не на асабісты рахунак асуджанага, а проста ў папраўчую установу. Таксама ў новым праекце ўзаконіць прымусовыя паборы з пенсіі асуджаных. Атрымаўшы грошы пенсіянера, кіраўніцтва калоніі зможа вылічваць за іх сумы за сродкі гігіены, вопратку і гэтак далей. Законапраект з гэтымі новаўвядзеннямі ўжо знаходзіцца на разглядзе ў дэпутатаў. Новыя падрабязнасці пра чысткі начальства на беларускай чыгунцы. У канцы ліпеня з'явілася інфармацыя, што ў кіраўніцтве транспартнага ведамства прайшоў шэраг затрыманняў. Такая цікавасць сілавікоў да белчыгункі з'явілася пасля арышта першага намесніка дырэктара Пятра Дулуба, якога абвінавацілі ў хабары на мільёны даляраў. Па інфармацыі суполкі незалежных чыгуначнікаў, пасля Дулуба сілавікі затрымалі як мінімум дваіх начальнікаў: галоўнага інжынера Сергея Навадворскага і намесніка начальніка Сергея Сізіна. Першага пасля адпусцілі, а вось лёс другога быў невядомы. Паведамлялася, што Сізіна пакінулі пад вартай. Так гэта ці не, з дакладнасцю сказаць цяжка, але ж падобна, што намесніка сапраўды чакаюць вялікія праблемы, бо трывожны званочак для яго ўжо празвінеў. Цяпер стала вядома, што Сізіна звольнілі з пасады намесніка начальніка Белчыгункі, прычым звольнілі не проста так, а за парушэнне антыкарупцыйнага заканадаўства. Ці стаў Сізін фігурантам крымінальнай справы, пакуль інфармацыі няма. Але ж пасля ўсіх гэтых затрыманняў у кіраўніцтве Лукашенко памяняў начальніка Белчыгункі. 12 жніўня былы начальнік ведомства Владзімір Марозаў быў зняты з пасады, і яго замяніў Валерый Вярэніш, які раней быў першым намеснікам міністра транспарту. Ну і ў працяг тэмы. Украінская аперацыя ў Расіі прывяла да калапсу на чыгунцы. РЖД не прымае саставы з Беларусі на маскоўскім і бранскім накірунках. Асноўныя рэсурсы расійская чыгунка кінула на транспарціроўку перасяленцаў, перакідванне вайсковай тэхнікі і салдат. Паводле незалежных чыгуначнікаў на адрас Белчыгункі расіяне накіравалі тэлеграму, дзе папярэдзілі аб неабходнасці спынення адпраўкі грузавых цягнікоў з усіх беларускіх станцый да станцыі Арлоўска-Курскага аддзялення маскоўскай чыгункі. Паведамленне не абмежаванае тэрмінам дзеяння і мае адзнаку да адмены. Таксама вядома, што былі тэлефонныя званкі да кіраўніцтва Белчыгункі з просьбамі не адпраўляць цягнікі ў напрамку смаленскага рэгіёну, бо там цяпер вялікія праблемы з лакаматывамі і асабовым складам. Як лічаць незалежныя чыгуначнікі, адсутнасць лакаматываў выклікана правядзеннем расійскімі ўладамі маштабнай аператыўнай перакідкі войскаў на кірунку Курскай вобласці. Прычым у выніку гэта можа паўплываць не толькі на экспарт, але і на ўвоз тавараў у Беларусь. Міністэрства абароны Беларусі зноў прымае дэлегацыю з Ірану. Цяпер іранцаў вучаць вайсковай прапагандзе. Прычым гэта ўжо трэці афіцыйны візіт па лініі абаронных ведамстваў Беларусі і Ірана за апошнія 2 тыдні. Цяпер у Мінску сустракаліся начальнік галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай працы Мінабароны генерал-маёр Леонід Касінскі і начальнік аналагічнага дэпартамента Ірану. Госця звазілі ў тэлекампанію Мінабароны ВНТБ і павадзілі з экскурсіяй па беларускім дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Адзначым, што гэтыя шматлікія візіты іранскіх вайскоўцаў праходзяць на фоне пагрозаў Тэгерану адпомсціць Ізраілю за забойства аднаго з лідараў палестынскай групоўкі Хамас. Так што калі раптам на Блізкім усходзе пачнецца сапраўдная вялікая вайна, то падобна, што Лукашенко улезе і туды і будзе так ці інакш аказваць падтрымку Ірану.
Памёр палітык Сергей Калякін. З 94 года ён узначальваў партыю левых «Справядлівы свет», якую ў 23 годзе ліквідавалі беларускія ўлады. У сярэдзіне 90-х Калякін быў дэпутатам Верховнага Савета, які Лукашенко распусціў пасля рэферэндума 96 года. Затым Сергей Калякін быў у апазіцыі да Лукашэнкі, але ж са сваімі нюансамі. Напрыклад, ён святкаваў дзень народзінаў Леніна і называў яго вялікім чалавекам, а таксама лічыў пратэсты пасля выбараў 10-го года глупствам. У 14 годзе ён казаў пра акупацыю Крыма так: «Расія абараняе людзей, якіх лічаць магчымымі грамадзянамі сваёй краіны». Вядома, што Калякін сканаў пасля працяглай і цяжкай хваробы. Яму было 72 гады. За данаты пакаралі, як за забойства, стаў вядомы прысуд 63-гадоваму Сергею Шэлегу. Мужчыну вінавацілі ў фінансаванні экстрэмізма і тэрарызма. Прасцей кажучы, ён данаціў у нейкія структуры ці арганізацыі, якія лукашэнкаўцы лічаць варожымі. Падрабязнасці справы невядомыя, але вырак вельмі жорсткі – 8,5 гадоў калоніі. Для разумення, за забойства ў Беларусі часам даюць менш. Мінімальны тэрмін за гэта 6 гадоў калоніі, а калі вы п'яны здзейсніце смяротнае ДТЗ, у якім загіне чалавек, то максімальны прысуд 7 гадоў калоніі, а тут ажно 8,5 гадоў, яшчэ і немаладому чалавеку. Такі вялікі тэрмін можа сведчыць пра тое, што Шэлег данаціў палку Каліноўскага ці ўзброеным сілам Украіны. Беларускія хірургі правялі унікальную аперацыю. Дактары мінскага РНПЦ дзіцячай хірургіі правялі карэкцыю складанага парока сэрца ў маленькага хлопчыка. Рабілася гэта па інавацыйнай японскай тэхналогіі, прычым праца была вельмі няпростай. Як расказаў пасля дырэктар РНПЦ, кардыяхірург Канстантин Драздоўскі, урачы спынялі сэрца маленькага пацыента на 2,5 гадзіны. У гэты час адбывалася перасоўванне сасудаў і аднаўленне працаздольнасці сэрца ў тым выглядзе, у якім яно ёсць у здаровых людзей. Цяпер з хлопчыкам усё добра, і яго ўжо перадалі маці. Анамалія ў Мінску. Рынак нерухомасці ў беларускай сталіцы перажывае сапраўдны бум. Кошты не толькі не падаюць, але нават і трошкі растуць. Такая сітуацыя працягваецца ўжо 3 месяцы запар, і гэта пры тым, што цэны даволі кусачыя. Стандартная аднапакаёўка з рамонтам прадаецца прыкладна за $58 000, двушка за 74, а за трохпакаёўку трэба аддаць ажно 90 000. І прычыны гэтаму простыя. У Мінск па-ранейшаму перацякаюць людзі з рэгіёнаў, плюс вялікую ролю граюць даступныя крэдыты. Таксама некаторыя выкарыстоўваюць нерухомасць як інвестыцыю і замест таго, каб трымаць грошы ў банку, укладаюць іх у жыллё. Чорны дым над сталіцай. У Мінску сёння адбыўся пажар на будоўлі ў жылым комплексе Пятроўскія верфі. Выглядала вельмі небяспечна, але на справе ўсё не так страшна. Паведамляецца, што гіганцкі чорны слуп дыма выклікала ўзгаранне пенапласта на 9-м паверсе новабудоўлі. Агонь хутка ліквідавалі і пацярпелых няма. Тым часам кобрынская цацачная фабрыка Палесся занялася пытаннем нерухомасці для дзяцей і выпусціла вось такі гіганцкі канструктар. Пры жаданні з яго можна пабудаваць сапраўдны дом, ці хаця б сцены ад яго. Цана, праўда, таксама немалая. У залежнасці ад камплектацыі набор такіх дэталяў каштуе ад 260 да 500 рублёў. Беларусам ужо нельга выказвацца ні пра што і ні пра каго. Цяпер губазікаўцы затрымалі мінскага айцішніка за каментары ў тэлеграме. Прычым, як хваліцца сілавікі, гэта былі, цытата, негатыўныя каментары супраць грамадзян Расіі. Мяркуючы па відэа сілавікоў, айцішнік падтрымліваў Украіну, а таксама асуджаў дзеянні сілавікоў і падтрымліваў пратэсты. У выніку мужчыну прысудзілі суткі за дробнае хуліганства, але гэта, на жаль, хутчэй за ўсё толькі пачатак бяды, бо цяпер сілавікі абяцаюць затрыманаму крымінальную справу. Полацкі лядовы палац будавалі 12 гадоў, а цяпер будуць зносіць. Праект пачаўся ў 2008 годзе, але скончыўся нічым. Арэну на 5000 чалавек так і не ўвялі ў эксплуатацыю, але ж і пазбаўленне ад недабудаванага комплекса патрабуе вялікіх грошай. Цяпер на знос канструкцыі на месцы будоўлі дзяржава выдзеліла аж 470 000 рублёў. Кракадзіла Лёню ўсё ж прадалі. 13гадовага нільскага кракадзіла выставіў на аукцыён мінскі зоопарк. Спачатку за яго хацелі 2000 рублёў, але пакупнікоў не знайшлося. Тады цану панізілі да 1800. У выніку кракадзіла купілі аж за 4300 рублёў. Новым гаспадаром рэптыліі стала кампанія, якая займаецца азартнымі гульнямі. Навошта ім Лёня невядома, але магчыма, ён працягне сваю кар'еру ў нейкім мінскім казіно. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь.
Сустрэнемся заўтра.